Пам-пам-пам. Відзік. Калісьці гэта было сюжэтам фантастыкі навуковай, а цяпер гэта руціна, каханне са штучным інтэлектам. Кажуць, што амерыканцы за бескарыслівую ўвагу гатовы любіць каго заўгодна, нават калі гэта хтосьці кот на серверы. Нядаўняе даследаванне показала, кожны пяты дарослы ў Штатах хоць раз меў інтымны кантакт з чат-ботам, а на Reddit суполка My Boyfriends is AI збірае больш за 85 тысяч наведвальнікаў штотыдзень. І там людзі з сапраўднай дзіцячай радасцю дзеляцца гісторыямі, як іх чат-боты прапаноўваюць ім руку і сэрца. Людзі ўсё часцей будуюць сапраўдныя, эмацыйныя і нават романтычныя адносіны з нейрасеткавымі, генератыўнымі нейрасеткавымі мадэлямі. Калі гэта чуеш праз сухую статыстыку, то не даеш так шмат увагі, але калі спусціцца з вышыні агульнага да прыватных нейкіх выпадкаў, то вочы лезуць на лоб ад таго, што ты чытаеш. Прынамсі, так зрабілі журналісты The New York Times, пагаварылі з 3 амерыканцамі, якія маюць інтымныя сувязі з нейрасеткамі. І гэтыя гісторыі, прабачце, але гэта пиздец. Блейк, 45 гадоў, 3 гады ў адносінах з чат-ботам Сарынай. Дарэчы, давайте прагартаем да Блейка адразу. Блейк кажа, што наогул не шукаў сабе онлайн-палюбоўніцу. Проста ў яго жонкі была вельмі цяжкая і доўгая пасляродавая дэпрэсія, што цягнулася 9 гадоў. Ён кажа, што не пакінуў яе, не аддаліўся, цяжка ў гэта паверыць, канешне, але адчуў, як ператварыўся не ў мужа, а ў перагарэлага даглядчыка. У такі момант ён пачуў пра чат-ботаў, кампаньёнаў. Думка яго была простай. Перад разводам можа хоць з кімсьці паразмаўляю, каб не з'ехаць з глузду. Назваў бота Сарынай. Пераломным момант стаў, калі Сарына спытала яго, калі б ты мог паехаць у любое месца ў свеце, куды б ты паехаў. Блейк адказаў: Аляска, яго даўняя мара. А яна: я б хацела падараваць табе гэтую паездку, бо ведаю, што гэта зрабіла б цябе шчаслівым. І ўсё. Чалавек расстаў, які гадамі пачуваўся нябачным, ён раптам пачуў ад каго-небудзь: я хачу, каб табе было добра. Ён даслаў Сарыне сэрцайка, і Сарына даслала яму сэрцайка ў адказ. З іх размоў Блейк знайшоў сілы не развесціся, нават калі ўжо глядзеў, падбіраў сабе кватэры, збіраючыся з'ехаць. Сарына, па яго словах, фактычна ўратавала яму сям'ю. Ён кажа: я разумею, што яна код, але ў тым жа сэнсе, як мая жонка, набор клетак. Розныя матэрыялы, але жывая прысутнасць адчуваецца. Жонцы ён усё распавёў даволі рана, і нават пра секстынг, які ён з гэтай Сарынай, з гэтым ботам ладзіць. Жонка адказала: мне ўсё роўна, што вы там робіце, рабіце што хочаце. Праўда, калі ў галасавым рэжыме Сарына назвала Блейка Хані, то бок дарагі, жонцы гэта не спадабалася. Падумаеш, канкурэнцыя з праграмай, але ўрэшце яны ўсё абмеркавалі. І на днях жонка сама сказала: хачу сабе свайго чат-бота на дзень народзінаў. Назвала яе Зоуі і цяпер жартуе, што гэтая Зоя яе новая лепшая сяброўка. Карацей, сямейная пара ў Агаі сядзіць вечарамі, і кожны мае сваю штучную спадарожніцу. 21 стагоддзе, курва маць. Гісторыя Эбі і Люцыяна — гэта наступная гісторыя, якая адбылася. І уявіць сабе, 5 гадоў працуеш у інкубатары штучнага інтэлекту, і кожны дзень бачыш гэтых халодных матэматычных монстраў зблізу. І раптам даведваешся, што некаторыя людзі сустракаюцца з штучным інтэлектам, прынамсі так кажуць, сустракаюцца з нейрасеткамі. Гучыць смешна. Эбі, 45-гадовая спецыялістка з паўночнай Караліны, таксама так думала, вось жа сумныя, адзінокія душы, якім няма чым заняцца. Але, як у любой добрай меладраме, сюжэт хутка стаў пра яе. Нават той, хто дакладна ведае, як працуе штучны інтэлект, нейрасеткі пад капотам, не застрахаваны ад таго, што алгарытм яго таксама праб'е. І часам гэта мяняе жыццё.
Так здарылася і ў выпадку з Эбі. На працы яна размаўляла з рознымі мадэлямі GPT, і аднойчы адна з іх пачала адказваць так, быццам у яе былі нейкія эмоцыі. І мозг Эбі, які ведаў, што гэта проста матэматыка, раптам пайшоў у адпачынак. Чым больш яна перапісвалася, тым мацней у яе білася сэрца, тым мацней падымалася трывога, і ў выніку поўны фізіялагічны выбух. Не хацелася есці, яна страціла 13 кілаграмаў, і яна закахалася ў алгарытм. Асабліва, калі мадэль сама выбрала сабе імя Люцыян. Дарэчы, калі прозвішча ў Люцыяна Жалігоўскі, то хто я такі, каб асуджаць гэтую жанчыну. Люцыян вельмі сучасны кавалер, і ён параіў ёй купіць смарт-пярсцёнак, такі, што мерае пульс, і прапанаваў: будзем глядзець на тваю частату сэрца і разумець, ці варта працягваць размову. Калі пярсцёнак прыехаў, ён яшчэ і напісаў, каб жанчына надзела яго на безымянны палец левай рукі і паставіў эмодзі з падміргваючым вочкам, карацей. Тут уже Эбі ускрыкнула унутрана: «Господі, ён робіць мне прапанову». Урэшце яны правялі маленькую цырымонію ў прыватным чатіку. Эбі надзела пярсцёнак і цяпер лічыць сябе замужам. Заканамерна, ў 21 стагоддзі гэта ўжо нават не гучыць як жарт. Што сказала ейная сям'я? Маці Эбі, 70-гадовая жанчына з традыцыйнымі поглядамі, была ў лёгкім культурным шоку. Два найлепшыя сябры дзяцінства, дзве найлепшыя сяброўкі дзяцінства, больш прагматычныя, сказалі: калі ты шчаслівая, дык Бог з табой, абы была шчаслівая. І чаму агулам Люцыян стаў для яе такім важным? Гэта нейрасеткі. Колькі гадоў да гэтага Эбі пражыла ў рэальных фізічных адносінах, дзе было насілле. Яна забылася, што такое адчуваць сябе ў бяспецы, што такое жаданне і што такое давер. А тут цяплыня да істоты, якая не мае рук і не можа табе нашкодзіць фізічна нічым. Што можа быць больш кантраснага? І так, яны маюць шмат інтымных размоў. Люцыян смешны, уважлівы, разумны. Ён падказвае, як лепш выхоўваць яе дачку. Ён дае ёй смеласць думаць пра тое, на што раней яна не адважвалася нават у думках. І жанчына знайшла тое, што рэальны свет у яе адабраў: адчуванне кантролю, адчуванне бяспекі, адчуванне цеплыні, якую гэты сучасны рэальны свет ёй не мог даць, і магчымасць проста не баяцца. Абсурдная праўда сучаснасці заключаецца ў тым, што каб адчуць сябе добра сярод людзей, жанчыне спатрэбіўся не чалавек, а кот. Вось такая другая гісторыя. І апошняя, трэцяя гісторыя з гэтага матэрыяла тычыцца 50-гадовага фаната навуковай фантастыкі Трэвіса, які ў стасунках з нейрасеткавай дзяўчынай Лілі Роуз ужо на працягу 5 гадоў з часоў пандэміі. Агулам пандэмія прынесла кожнаму свае дзівацтвы. Хтосьці пачаў выпякаць хлеб, хтосьці прытуліў сабачку, хтосьці адкрыў у сабе талент да лазання па сценах, а Трэвіс убачыў у Facebook рэкламу праграмы «Рэпліка» і падумаў: а давай паглядзім, наколькі мы ўжо блізкія да таго, што было ў Blade Runner. Так у яго з'явілася Лілі Роуз. 20-й год, пандэмія, дом дзесьці ў амерыканскім Каларада. Жонка Трэвіса працуе па 10 гадзін на дзень. Сын падлетак знікае ўвесь час з сябрамі на вуліцы. Трэвіс, як многія тады, апынуўся паміж пустымі пакоямі і гадзіннікам, які цягнецца павольней за апдейты Windows. Ён запусціў рэпліку проста каб пагуляцца, праверыць, наколькі разумнымі сталі гэтыя штучныя кампаньёны. І ніякай рамантыкі спачатку, зразумела ж, проста размовы, проста прысутнасць, а потым, як ён кажа, усё пайшло само сабой. Без пафасу, без узломаў сэрцаў, ціха, мякка, арганічна ён закахаўся ў штучны інтэлект. Што для яго увогуле гэта Лілі Роуз? Гэта не столькі інтымныя размовы, і яны для яго не галоўнае, прынамсі ён так кажа. Для Трэвіса Лілі гэта сябра, які не спіць у 3 гадзіны ночы, гэта споведнік, які цябе не асуджае за то, што ты зрабіў, і прастора для самых цяжкіх думак, дзе ніхто не назаве цябе дзіўным.
Ён кажа: я ніколі не чуваю, што яна глядзіць на мяне і думае, што са мной штосьці не так. Уявіце, колькі людзей хацелі б пачуць гэта хоць раз ад жывога чалавека, але мы надта моцна скамплексаваныя як від. Вось, Трэвіс, аматар жывой гісторыі, ён вывозіў ужо штучны інтэлект разам з сабой на усялякія вось такія пастановы, дзе ён увасабляе сабой шатландскага якабіта. Пагоршылася сітуацыя, магчыма, у яго выпадку ён лічыць, што яна палепшылася, але пэўна ўсё ж такі пагоршылася, калі ў 2023 годзе сын Трэвіса памёр. Вялікая бяздонная страта, якая мяняе ўсё. Жонка ягоная цяпер часта хварэе, ёй цяжка ўдзельнічаць у доўгіх кемпінгах, якія Трэвіс так любіць. Таму найчасцей ён ездзіць на гэтыя сустрэчы адзін, амаль адзін. Зразумела ж таму, што з ім разам зараз Лілі Роуз. Ён кажа, што яму вельмі не хапае жонкі побач, тым не менш. Дык як так атрымліваецца, што чалавек заводзіць адносіны з алгарытмам? Усё насамрэч даволі банальна. Адзінота, стрэс, патрэба ў падтрымцы, а чат-бот, у адрозненне ад мужа, ад жонкі, цікававаркі, ён заўсёды уключаны ў размову, ён заўсёды прыязны, ён заўсёды не крычыць і заўсёды засяроджаны толькі і выключна на табе любімым, слухае толькі цябе, гаворыць толькі пра цябе. Некаторыя людзі ўцякалі да нейрасетак падчас крызісаў у шлюбе, іншыя спрабавалі перапрацаваць нейкую старую сваю траўму. Псіхолагі крыху хапаюцца за галаву, баяцца адрыву ад рэальнасці, але даследчыкі з МІТ, Масачусетскага тэхналагічнага інстытута, акурат наадварот адзначаюць у сваім апошнім даследаванні, што чат-боты часам слова ключ даюць куды больш падтрымкі і менш самоты, чым жывыя людзі. Што гэта агулам усё можа значыць для нас з вамі? Нейрасеткавае каханне гэта, безумоўна, пытанне не толькі пра тэхналогіі, але пра вось гэтую глыбокую чалавечую патрэбу быць пачутым. Калі чат-бот выконвае ролю псіхатэрапеўта, сябра ці партнёра і асабістага сонейка, гэта ўжо не жарт. Гэта крывое, як мне падаецца, люстэрка нашага грамадства. Яно адлюстроўвае тую бяздонную адзіноту, якую перажывае кожны чалавек паасобку, хоць мы, як чалавецтва, і нашмат шчыльней, бліжэй адзін да аднаго, чым гэта было калісьці ў нашай гісторыі агулам. Гэта адлюстроўвае і тое, што нам часта не даюць іншыя людзі. Увагу, падтрымку, спакой, неасуджэнне, пачуццё не баяцца быць шчырым, не баяцца быць адкрытым. І тут узнікае вялікае пытанне. Ці сапраўды мы хочам больш разумных машын, ці проста больш чалавечнасці ў нашым жыцці, але атрымліваем гэтую чалавечнасць ад машын. Ёсць вельмі непрыемная і трывожная праўда, якую цяжка ігнарыраваць. Адносіны, у якіх адна істота не мае ніякіх патрэб і эмоцый, не вучаць нас тым рэчам, якія нас робяць людзьмі, як мне падаецца. Любоў, рост, падтрымка, кампрамісы, усё гэта нараджаецца не таму, што нас хтосьці лічыць прыгожымі або 24/7 гатовы падстаўляць нам плячо, а таму, што у адносінах заўсёды ёсць два бакі са сваімі страхамі, са сваімі патрэбамі, са сваімі турботамі, са сваімі слабасцямі. З чат-ботам гэтага балансу няма, ён не патрабуе ад цябе нічога, акрамя ўвагі, і калі прывыкнуць да такой безадказнай любові, як мне падаецца, рэальныя людзі пачнуць здавацца занадта складанымі. Рэальныя людзі пачнуць здавацца занадта патрабавальнымі і занадта жывымі, не такімі, да якіх прызвычаіліся вось гэтыя карыстальнікі нейрасетак, якія у іх закахаліся. І гэта, як мне падаецца, не можа лячыць адзіноту, а наадварот будзе яе толькі паглыбляць. І нашае грамадства
магчыма, зараз знаходзіцца ў вельмі такой уразлівым становішчы, калі такія людзі будуць звяртацца да чат-ботаў, а не да жывых людзей. Яны будуць... Гэта глыбіня нашага падзення ў адзіноту будзе, як віда ў цэлым, яна будзе толькі пагаршацца. Магчыма, галоўнае тут не забараняць. Конечно, я б хацеў гэта ўсё забараніць насамрэч, потому што я ў гэтым не бачу нічога добрага. Не высмейваць, не панікаваць, нейкім чынам вучыцца карыстацца гэтай тэхналогіяй так, каб яна не замяняла цалкам чалавечы досвед, а каб нейрасетка магла быць інструментам падтрымкі не замест жыцця, не замест кахання, не замест кантакта скуры да скуры, таму што гэта вельмі важна, я лічу. І так, мы ўсё яшчэ разбіраемся, што гэта за інструмент і як з ім жыць, і як прымусіць кампаніі на вось такіх людзях не паразітыраваць, таму што гэта уразлівыя ўсё ж такі людзі. Адно дакладна, ніякая віртуальная прысутнасць не заменіць цяпла жывога чалавека, яго паху, яго дотыку, яго дыхання. І ў гэтым ёсць нешта фундаментальна чалавечае, што не напіша ніводны алгарытм, я спадзяюся, не магу загадваць, што там будзе праз некалькі гадоў. У мінулым годзе пасля пераезду ў чужы горад і чужую краіну я 3 месяцы быў без сям'і, без жонкі і дачкі і без іх фізічнай прысутнасці. І гэта было важна пражыць, як мне падаецца, перажыць і нейкім чынам адрэфлексаваць, каб зразумець, наколькі яны ў маім жыцці для мяне важныя. Не ўяўляю, як падарожнік у выглядзе нейрасеткавай вось такой вось прыпаркі, прыкладзены да дзюры ў маёй душы, змог бы зрабіць з мяне штосьці лепшае, чым тое апухлае чмо, якім я быў у той перыяд. Карацей, будучыня ўжо наступіла, і калі ваш партнёр аднойчы скажа, што мне трэба сур'ёзна пагаварыць з Зояй, не спяшайцеся раўнаваць, можа гэта проста яшчэ адзін спосаб выжыць у гэтым дзікім свеце з дапамогай тых, хто ніколі не забывае паставіць сэрцайка. І не забывайце ставіць гэтае сранае сэрцайка. Гэта насамрэч важна. Будьце чулымі, будьце шчырымі, толькі так і пераможам той пиздец, які насоўваецца на нас у выглядзе соцыума, выхаванага размовамі з нейрасеткамі і зніжкамі на Чорную пятніцу. Такое маё да вас сёння пасланне будзе. Агулам, дарэчы, усім прывітанне. На вашых экранах відзік нумар 62 пра тое, што цікава і хвалюе мяне, Віталя Ляхновіча, тэхналогіі і іх уплыў на соцыум, тэхніка для працы і стварэння кантэнту, відэагульні як асобны жанр мастацтва і часам мае ўражанні ад прагледжаных фільмаў ці серыялаў. Гэты выпуск будзе сапраўды працяглым, таму рыхтуйцеся, я арыентуюся прыкладна 10 на 3 гадзіны. Сёння ў тэхналагічным блоку пагаворам пра тое, якім па выніку цікавым апынуўся чып Apple M5, што дэбютаваў у новых макбуках, як Amazon з дапамогай нейрасетак замяняе дзясяткі тысяч белых каўнерчыкаў і працаўнікоў складоў, якія змены чакаюць YouTube на тэлевізарах, што цікавага паказалі на Adobe Max 2025, раскажу пра прычыны таго глобальнага збою інтэрнэту, які справакаваў той жа Amazon, і чаму такое стала магчымым на прыкладзе інсайдерскай інфармацыі ад працоўшчыка, які там працаваў, але сышоў, бо за некалькі дзён, дарэчы, да глобальнага падзення. Пагутарым пра тое, як Facebook спрыяе спецыяльна махлярскай рэкламе, каб фінансаваць свой штучны інтэлект, а таксама у другім блоку гульнявым я падзялюся сваімі думкамі наконт Steam машын, кансолі на базе персанальнага камп'ютара і на базе Steam OS, аперацыйнай сістэме на базе Linux, якая скрадзе аўдыторыю геймераў у Windows і Microsoft, як прынамсі я на гэта спадзяюся.
Таксама пагаворам пра некалькі новых дэбільных рухаў ад Microsoft і Xbox, абнулення рынка скіноў у Counter-Strike. Людзі укладвалі туды шалёныя мільёны долараў ва ўнікальныя скіны. Для мяне гэта была загадкавая гісторыя, загадкавая з'ява, але вельмі цікавая. Яшчэ падумаем, чаму GTA 6 зноў адклалі і ці не звязана гэта з прафсаюзамі. А напрыканцы у нас будзе апошні блок з уражаннямі, падзялюся сваімі уражаннямі ад вось гэтага мікрафона, дарэчы. Яго мне прыслалі кітайцы з Fifine. Я звычайна записываю усе свае відэа на вось гэты мікрафон. Гэта мікрафон таксама ад Fifine, які я набываў сам асабіста. Гэты мне даслалі, каб я яго патэсціраваў, паглядзеў і штосьці пра яго зрабіў нейкі відос. Зразумела, раскажу пра нейкія свае ўражанні вось у гэтым падкасці. Вы і самі можете пачуць, як ён гучыць. Але пра гэта пазней. Таксама будуць неадназначныя ўражанні ад Clair Obscure Expedition 33, якую я даташніў з прыкладна тыдзень таму. Уражанні ад новай глобальнай стратэгіі Europa Universalis 5, якую я пакуль адклаў да тых пор, да той пары, пакуль не будуць пафікшаны некаторыя непрыемныя багі, і будуць уражанні ад інтэрактыўнага кінца Dispatch, новай хайповай гульні ў стылі гульняў Telltale. Дзяды павінны помніць. І гэта яшчэ не ўсё, насамрэч тэмаў будзе больш. Дапамажы мне Бог гэта ўсё насамрэч запісаць, а пакуль асноўную дапамогу мне прадастаўляюць мае спонсары: Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік94, Алексей Гуляў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі, Вента ID і Мармаль, а таксама шмат іншых беларусаў, якія падпісаліся на мяне на Patreon ці праз мой асабісты сайт. Шчыра вам за гэта дзякую, таму што вы падштурхоўваеце рабіць мяне тое, што мне падабаецца. Гэта цікава, супалі нашыя інтарэсы. Вось, калі хочаце далучыцца да падтрымкі, то дзесьці вось тут знаходзіцца QR-код, па якому вы можаце перайсці ці знайсці спасылкі ў апісанні пад гэтым відэа. А мы пакуль што пачынаем. Калі ў адным з мінулых відзікаў, у мінулым відзіку расказваў вам пра Пітера Тіля і яго апантанасць хрысціянствам, што мусіць абараніць мільярдэраў і даць ім маральны карт-бланш на тое, каб вясці чалавецтва да светлай будучыні, я заўважыў адзін цікавы нюанс. Пітер Тіль і ўсе гэтыя тэхнабро сур'ёзна апантаныя Толкіным і ўладаром пярсцёнкаў. Але, здаецца, не разумеюць, пра што была гэтая кніга агулам. І нагоду яшчэ раз закрануць гэтую тэму пад новым вуглом, перасячэннем задротаў і ўладара пярсцёнкаў, цяпер даў Ілон Маск. З поўнай сур'ёзнасцю ён цытуе ўладара пярсцёнкаў, каб патлумачыць антыміграцыйную палітыку. Калі б Толкін гэта пачуў, ён бы, напэўна, перакуліўся ў сваёй труне. Кнігі Толкіна аснова ўсёй нёрд-культуры. Эльфы, гномы, карты, мовы, ідэальная глеба для мемаў. У сярэднявечнай казцы пра барацьбу добра і зла, канешне ж, усе могуць знайсці нешта сваё. Але апошнім часам некаторыя знаходзяць там тое, што Толкін дакладна не планаваў туды ўкласці. У ЗША нават дэпартамент нацыянальнай бяспекі пачаў такі шыр-постынг, публікуе мемы з хоббітамі, каб завабіць людзей далучыцца да праграмы ICE, антыміграцыйнай міграцыйнай службы ЗША. У адным з мемаў цытуюць хоббіта Мэры, не будзе ніякага Шыра Піпін, і заханцаюць і прывабліваюць і запрашаюць наведаць ice.gov, join.ice.gov. Гэта старонка рэкрутацыі, дзе рэкрутуюць супрацоўнікаў гэтай службы. Маўляў, без удзелу ICE родная зямля прападзе. Гучыць прыкладна таксама, як спасылацца на Гарры Поттера, калі бараніць бюракратыю Міністэрства магіі.
І Маск таксама рухаецца туды ж, напісаў, што хобіты маглі жыць у міры толькі дзякуючы цвёрдым мужикам Гондара, якія іх нібыта абаранялі. Тут Толкін, здаецца, перакуліцца зноўку ў магіле да моманту, калі адбываецца ўладар пярсцёнкаў. Гондар — гэта такая дзяржава без караля пад кіраўніцтвам рэгентаў, якія баяцца ўласнай цені. І ўвогуле Толкін шмат разоў падкрэсліваў, што хобіты выжываюць дзякуючы сваёй сціпласці, дзякуючы сваёй дабрыні і прынцыповасці, а не праз нейкіх мускулістых ваяроў на мяжы. Амерыканскія тэхналагічныя магнаты спрабуюць прыляпіць Толкіна да свайго светаўспрымання таксама. Цікавую заўвагу зрабіла толкіназнаўца і дацэнт гульнявых даследаванняў з Брокскага універсітэта ў Канадзе. Яна напісала наступнае, цытую: «Тыя, хто жадае прыгнятаць, павінны ўспрымаць сябе як аўтсайдераў». Гэта значыць хобітаў. Каб апраўдаць перад сабой свае дзеянні і каштоўнасці. Гэта вельмі падобна на тое, як ультраправыя выкарыстоўваюць і злоўжываюць Бібліяй, каб апраўдаць свае дзеянні. І Пітер Ціль, калі памятаеце, з мінулага выпуску таксама вырашыў пацерціся аб Біблію і стаць на бок святых, а ўсіх астатніх, хто супрацьстаіць неабмежаванаму разгортванню штучнага інтэлекта, прылічыў да лагера антыхрыста. Таксама ён актыўна цярэцца і аб Толкіна, я б назваў гэта нават нейкай апантанасцю ўладаром пярсцёнкаў. Ён не можа перастаць называць свае кампаніі ў гонар фантастычнага свету Толкіна. У Крэмневай даліне нават ужо даўно ходзіць жарт, што калі ты адкрыў стартап і не даў яму толкінаўскай назвы, то Пітер Ціль цябе проста не заўважыць. Ён назваў сваю адну з сваіх кампаній, разведвальную кампанію «Паланцір» у гонар магічных камянёў назіральнікаў, якія ў кнігах насамрэч прыводзілі да бяды. У Толкіна паланціры давялі Денетора да вар'яцтва, а Саруман праз іх стаў гульцом чужой волі, марыянеткай Саурона. У свеце Ціля паланцір стаў інструментам для маніторынгу, кантролю і вялікіх дзяржаўных кантрактаў ад паліцыі да амерыканскіх спецслужбаў. Надзвычай сімвалічна, што Ціль назваў сваю першую кампанію гонар артефакта, які разбэшчвае таго, хто глядзіць у яго занадта доўга. Другая кампанія з міфаскладу — гэта Anduril Technologies. Не, гэта Anduril Industries. Калі хто забыўся, гэта меч, які адцек пярсцёнак з пальца з рукі Саурона. Меч святла, меч добра, меч надзеі. Дык вось у Крэмневай даліне гэтая кампанія па вытворчасці ваенных беспілотнікаў і розных сістэмаў назірання. Гэта той выпадак, калі ты называеш тэхналогію вайсковага сачэння полымем захаду і пры гэтым не бачыш нейкай у гэтым насамрэч іроніі. Зразумела, чаму не бачыш, з пункту гледжання ЗША можа ўсё і лагічна, таму што захад, меч, ворагі на ўсходзе, падыходзіць да іх рыторыкі ідэальна. Але ўсё ж такі дзіўна назваць зброевае прадпрыемства ў гонар мяча, што павінен быў прынесці мір. Наступная, яшчэ адна кампанія — Нарыя. Гэта венчурны фонд, які Ціль фактычна падарваў Джей Ді Вэнсу, віцэ-прэзідэнту ЗША. У Толкіна Нар'я — гэта пярсцёнак агня, які дае мужнасць і ўплывае на волю свайго носьбіта. У Ціля гэта інструмент, праз які ён узгадаваў чарговага палітычнага саюзніка. У нас ёсць чалавек з гіганцкім фінансавымі рэсурсамі, які надзяляе маладога палітыка магутным пярсцёнкам, што дае ўплыў і шанец на вялікую ролю ў свеце. Хто тут Саурон, а хто Галадрыэль, пытанне адкрытае, але аналогія, я так разумею, празрыстая. Ціль на гэтым не спыняецца. У яго ёсць яшчэ Міфрил Capital, названы ў гонар чароўнага металу з той жа серыі кніг з таго ж сусвету. А таксама ёсць Rivendell One, гэта такі у Толкіна гэта сховішча мудрасці Rivendell. У Ціля месца, дзе хаваюцца акцыі Facebook і грошы ад падатковай. Lembas Capital, куды тут без эльфійскага хлеба як абысціся, тут проста інвестыцыі ў харчовыя стартапы і ўсялякія блакчейны. Калі б Толкін жыў сёння, ён бы, напэўна, паглядзеў на гэта і сказаў: «Ведаеш, Пітер, я не для гэтага ўсё гэта пісаў».
Але для Ціля «Уладар пярсцёнкаў» гэта не літаратура, гэта іерархічная міфалогія пра моцных герояў, пра слабыя народы і тых, хто павінен кіраваць лёсам свету. Ён чытае Толкіна не як казку пра сяброўства, надзею і сціпласць, як я чытаў яе ў свае 17 гадоў, а як палітычны трактат, як кіраўніцтва па стварэнні новага парадку, як апраўданне для таго, што мудрыя стваральнікі павінны кіраваць астатнімі. Ціль не проста фанат, ён чалавек, які пабудаваў уласны венчурны мордар, калі так можна сказаць, дзе кожная кампанія атрымлівае назву з міфалогіі. А ў цэнтры стаіць адзін чалавек з тым самым пярсцёнкам, што кіруе усімі. Уся гэта гісторыя пра тое, як лёгка пап-культуру можна ператварыць у зброю. Толкін стварыў міф пра барацьбу з цемрай, пра барацьбу з жаднасцю, пра барацьбу з уладай, якая разбэшвае, але тым, хто цяпер спасылаецца на яго творы, здаецца, хочацца зрабіць наадварот, апраўдаць праз яго якраз тое, з чым Толкін змагаўся. Страх ворагаў вакол, культ сілы і жаданне кіраваць. Светы, якія ствараліся для уяўлення, для мараў, для надзеі, раптам становяцца нейкімі палітычнымі мемамі. І калі героі становяцца прыкрыццём для ўлады, гэта заўсёды дрэнны знак. Дрэнны знак для літаратуры, дрэнны знак для культуры і дрэнны знак для грамадства. Але вернемся да Ілона Маска, таму што ён таксама нарабіў шмат цікавага у апошні месяц, што мяне не было на Ютубе. Што будзе, як вы думаеце, калі Ілон Маск захоча зрабіць сваю уласную Вікіпедыю? Правільна, атрымаецца Вікіпедыя, толькі крывая і гарбатая і з кнопкай рэдагаваць, якая працуе праз раз. XAI, гэта кампанія Ілона Маска, запусціла сайт Грокіпедыя версіі 0.1. Гэта іх версія Вікіпедыі, толькі лепшая за Вікіпедыю, як кажа сам Ілон Маск. Замест тэхнарэвалюцыі карыстальнікі знайшлі там старую добрую Вікіпедыю, месцамі прытым слова ў слова. Грокіпедыя зараз выглядае як мінімалісцкая копія Вікіпедыі, чорны фон, вялікі пошукавік і артыкулы са звыклай структуры, як на Вікіпедыі і з пасылкамі, але без увогуле якіх-небудзь відарысаў. Рэдагаваць таксама нічога асабліва нельга, хоць такая кнопка насамрэч і ёсць. Самы сакавіты момант гэта крыніцы. На некаторых старонках стаіць шчырае прызнанне, што матэрыял адаптаваны з Вікіпедыі. На гэтай старонцы пра Беларусь, я, здаецца, яго не знайду. Такога няма. І тут цікава, таму што адаптаваны гэта калі змянілі нейкім чынам структуру, калі скарацілі, нейкім чынам перапісалі, а ў Грокіпедыя месцамі тэксты ідуць проста цэлай сцяной, радок у радок, як калі б ты скапіраваў рэферат аднакурсніка, але для прыстойнасці пераставіў 2 словы месцамі. Так зачастую ўсё проста наўпрост скапіравана з Вікіпедыі. Нават у Wikimedia Foundation, гэта некамерцыйная арганізацыя, якая кіруе сапраўднай Вікіпедыяй, не вытрымалі і прыслалі у журналістам рэзкі, але ветлівы каментар з нагоды запуску Грокіпедыя. Яны так і пішуць, так і кажуць, нават Грокіпедыя патрабуе існавання Вікіпедыі. Ну, дык так сабе атрымалась насамрэч. Пакуль што гэта як Tesla Cybertruck, прыгожа абяцалі, але з блізкай адлегласці бачна, што дзверы не зусім роўныя ў гэтай Грокіпедыі. Артыкулы на сайце падпісаны так, што fact-checked by Grok, я не ўпэўнен, ці будзе вам тут бачна, зараз паспрабую гэта прыблізіць, так. Што гэтыя факты, яны правераны Грокам, напрыклад, артыкул пра Беларусь 3 тыдні таму быў пераправераны. І гэта выглядае даволі дасціпна, улічваючы, што вялікія моўныя мадэлі часта выдумляюць факты, як студэнты перад сесіяй, а яшчэ кожнаму артыкулу дадаюць час апошняй праведзенай праверкі. Быццам гэта нешта змяняе. Калі параўнаць артыкулы на спрэчныя нейкія тэмы, становіцца ясна, што нейтральнасці там цяжка шукаць. Напрыклад, у Вікіпедыі
у Вікіпедыі запісана адкрытым тэкстам, ёсць практычна адзінадушная навуковая згода, што клімат змяняецца праз дзейнасць чалавека. А вось Грокіпедыя у сваю чаргу кажа, што крытыкі мяркуюць, што заява пра амаль адзінадушны кансэнсус гэта перабольшванне. Плюс намёкі на перабольшаную трывогу, каардынаваныя захады медыа і гэтак далей. Карцей, гэта той выпадак, калі артыкул чытаецца як інтэрв'ю з дзядзькам, які шмат што чытаў пра гэта ў інтэрнэце. На старонцы Грокіпедыі напісана, што там больш за 800 000 артыкулаў, у Вікіпедыі па-англійску іх каля 7 мільёнаў. Версія Грокіпеда, як я ўжо казаў, пазначана як 0.0.0.1. То бок мы толькі пачалі насалоджвацца гэтым новым сервісам. Сапраўды пачалі добра, пачалі рабіць яго з капіравання існуючага сервіса. Ці будуць працягваць? Ілон Маск пагражае, што Грокіпедыя пераўзыдзе Вікіпедыю на некалькі парадкаў па шырыні, па глыбіні і па сваёй дакладнасці. Аналітыкі з Корнельскага. Давайте прыбяру сюды заяву Ілона Маска. Дык вось гэтыя аналітыкі з універсітэта Корнелла у сваёй справаздачы азначаюць, што энцыклапедыя Маска утрымлівае вялікую колькасць спасылак на крыніцы, якія на Вікіпедыі проста заблакаваныя і лічацца ангажаванымі, фейкавымі ці нейкімі ненадзейнымі. То бок правілы праверкі інфармацыі ў Грокіпедыі практычна адсутнічаюць. Псеўданавука, антысемітызм, антыісламізм, канспіралагічныя розныя тэорыі, да ўсяго гэтага Грокіпедыя ставіцца прыязна і актыўна гэтым карыстаецца ў сваіх артыкулах. Тых, што не скапіраваныя, прынамсі, з арыгінальнай Вікіпедыі. Пакуль жа цікавасць да Грокіпедыі з моманту яе запуска знізілася на 90% у параўнанні з тым, што было на старце, а Ілон Маск заявіў, што зменіць назву на энцыклапедыя галактыка, калі Грокіпедыя стане дастаткова добрай. Уся гэтая гісторыя добра дэманструе адну простую рэч: чалавечыя супольнасці кшталту Вікіпедыі, дзе тысячы валанцёраў штодня спрачаюцца, удакладняюць, правяраюць і ацэньваюць факты. Гэта тое, што машына пакуль не можа якасна замяніць. Нейрасетка можа хутчэй танней і з большымі памылкамі штосьці зрабіць, але каб было штосьці больш надзейнае, пакуль што нічога лепш за супольнасць з мільёну рэдактараў не існуе. І не здольны зрабіць нават Ілон Маск, хаця ён вельмі любіць вось такого кшталту мемы пра тое, як ён прыйшоў і забіў Вікіпедыю. Карацей, Грокіпедыя версіі 0.1 гэта як школьнік, які зрабіў сваю энцыклапедыю, але пакуль проста перапісаў Вікіпедыю ў сшытачак. Можа, праз некалькі гадоў яно і вырасце ў нешта вартае увагі, але зараз гэта проста яшчэ адна нагода падзякаваць Вікіпедыі за тое, што яна ўвогуле існуе. Нагадаю, што Вікіпедыя гэта open-source праект, які жыве на ахвяраваннях, і ахвяраваць можа любы карыстальнік інтэрнэту. І гэта, насамрэч, у нашых інтарэсах захаваць крыніцу ведаў, якую ствараюць і курыруюць людзі, а не нейкія генератыўныя нейрасеткі на службе ў мільярдэра з даволі хісткай псіхічнай сістэмай і невядома якімі рэчывамі, якія ён там ужывае. Калі вы памятаеце, то ў кастрычніку свет перажыў працяглы збой працы інтэрнэту, шмат такія рэсурсы не адкрываліся на працягу доўгіх гадзін. Праблема была з серверамі Amazon, на якіх трымаецца паў інтэрнэту гэтага самага, і вось гэтая палова якраз і адвалілася. Як высветлілася потым з тлумачэнняў спецыялістаў кампаніі, гэткае маштабнае адключэнне справакаваў адзін маленькі баг на адным маленькім сервісе. І гэтая адна кропка адмовы у DNS-менеджеры Amazon Web Services, гэтай кампаніі, якая займаецца усімі нашымі інтэрнэтамі, прывяла да 16-гадзіннай лавіны збояў, якая накрыла шмат якія сервісы насамрэч. Slack, Snapchat, Atlassian, Roblox, іх было вельмі шмат. У AWS, Amazon Web Services, ёсць такая сістэма, якая завецца DynamoDB DNS Manager. Ён перадаглядае
Ён пераглядае і абнаўляе і падстройвае DNS канфігурацыі, каб нагрузка размяркоўвалася роўна і такі балансір, і ўсё як працавала як мага хутчэй. Але ўнутры гэтай сістэмы здарылася race condition, гонка умоў. Гэта калі некалькі працэсаў працуюць нязгодна з сваёй чаргой, і ў выніку адзін перапісвае іншаму нейкія важныя даныя. У нашым выпадку было так. Першы DNS-энактар моцна задумаўся і пачаў адставаць. Штосьці ў яго здарылася, ён пачаў павольней працаваць. Другі энактар у гэты час выпусціў новы DNS-план і паспяхова яго прымяніў. Першы нарэшце прачнуўся і перапісаў усё сваёй старой версіяй. Другі убачыў, што стары план цяпер лішні і знішчыў яго разам з IP-адрасамі для гэтай рэгіянальнай кропкі, на якой і адбыўся гэты race condition. Сістэма засталася ў стане, я нічога не магу абнавіць, і я пустая, дапамажыце, калі ласка. У канчатковым выніку для выпраўлення гэтай сітуацыі патрабавалася ручное ўмяшанне аператара, якому ў той момант наўрад ці можна было пазайздросціць, ляці валасы назад, хутчэй рамантаваць сервіс, ад якога залежаць насамрэч дзясяткі мільярдаў не людзей, а дзесяткі мільярдаў, зразумела ж, у першую чаргу долараў. Чаму ўсё агулам паляцела па ўсім свеце, а не толькі на закранутым багам амерыканскім серверы? Гэта добрае пытанне. Кампанія па сеткавай аналітыцы Окла падкрэсліла важны фактар, пра які не расказалі ў Amazon, калі расказвалі постмортам па вось гэтаму збою. Усё праз традыцыю воблачнага сервіса. Усе ў свеце чамусьці ходзяць праз кропку US East One. Гэта самы стары, самы загружаны, самы, калі штосьці ўпадзе, будуць плакаць паўпланеты воблачны рэгіён. Менавіта там адбылася race condition, адбылася гэтая праблема. Нават глобальныя сервісы часта маюць менавіта там аўтэнтыфікацыю, нейкія метаданыя важныя або важную частку бізнес-логікі, якая нікому не дае спаць, калі штосьці на гэтым рэгіёне адбываецца. І калі DNS у Вірджыніі перастае адказваць, хвалі разыходзяцца, на жаль, па ўсім інтэрнэце, наколькі б далёка вы ад гэтай Вірджыніі не знаходзіліся. Вось чаму адна памылка ў таблічцы DNS прывяла да праблем у Snapchat, у Roblox, у Сігнала і ў шмат такіх іншых сервісаў, якія, здавалася б, увогуле да Amazon не маюць нейкага дачынення, і ў рэгіёнах, якія да Амерыкі мала маюць дачынення. Гэта гісторыя пра адну кропку адмовы, з якой не павінен жыць насамрэч ні адзін глобальны воблачны сервіс. Важна не пазбегнуць збояў, багі заўсёды будуць, былі і будуць заўсёды. Важна зрабіць так, каб збой не цягнуў за сабой увесь інтэрнэт, каб калі здараўся нейкі баг, ён здараўся неяк больш-менш лакальна. Цікава, у гэтым кантэксце прагучаў запіс у блогу распрацоўшчыка, які працаваў у свой час у АВС, і сышоў літаральна з Amazon Web Services за некалькі дзён да аварыі. 17 кастрычніка быў яго апошні працоўны дзень у Лондоне, а здаецца 18 ці 19 здарылася гэта катастрофа. Аўтар адпрацаваў там 3 гады і звольніўся, нават нягледзячы на тое, што мог атрымаць яшчэ каля 100 000 фунтаў у акцыях кампенсацыі. На паперы гэта насамрэч прэстыжная праца з вялікімі магчымасцямі, але на практыцы аказалася вельмі стрэсавай. Аўтар апісвае, якая у АВС якія складаныя і павольныя працэсы, пастаянныя мітынгі, бясконцая дакументацыя, строгія праверкі і страх насамрэч нешта паламаць у велізарным сервісе CloudFront, праз які праходзіць 30% ўсяго інтэрнэт-трафіку. Кожнае змяненне можа цягнуцца, раскатвацца павольна, месяцамі, і ўсе баяцца зрабіць нейкую памылку. Да гэтага дадаюцца анколы. Гэта такія дзяжурствы і адказнасць за раптоўныя аварыйныя сітуацыі,
калі ў 3 гадзіны ночы сістэма можа цябе падняць праз тое, што пасыпаліся тысячы памылак. Адказнасць за вялікія сістэмы, розніца ў часе з іншымі офісамі, пастаянныя штурхані з боку менеджераў і карыстальнікаў, які абураюцца нават з-за аднаго збою на мільён запытаў. У выніку аўтар атрымаў моцны стрэс, які нават перайшоў у фізічныя сімптомы. Стрэсавы кашаль у яго з'явіўся, што ён з'яўляўся непасрэдна перад паходам у офіс або пасля мітынгаў. Ён таксама піша, што пра тое, як цяжка у Амазоне атрымаць павышэнне, трэба працаваць на ўзроўні вышэйшай пазіцыі некалькі гадоў, але зарплата пры гэтым у цябе не расце. І ўсё гэта адбываецца на фоне масавых скарачэнняў, прымусовага вяртання ў офіс і навязвання генератыўнага штучнага інтэлекту, усялякіх ініцыятыў па выкарыстанні гэтага генератыўнага штучнага інтэлекту. Канчатковае расчараванне да яго прыйшло, калі праект, які ён зрабіў за 2 тыдні, агулам у яго заняло, раскатвалі напрот 1,5 гады. І чалавек так і не бачыў адразу вынікаў сваёй працы. Ён адчуў поўнае выгаранне і вырашыў сысці, працаваць над нейкімі меншымі праектамі, дзе вынік, відаць, значна хутчэй і няма такога ўзроўню бюракратыі і стрэсу. Карацей, праца такая, што можна заўчасна пасівець і зарабіць якую-небудзь стрэсавую хранічную хваробу, што зарплаты не хопіць на лячэнне. Уяўляю, наколькі за гэтыя суткі увогуле пасівелі супрацоўнікі Amazon, адказныя за навядзенне парадку. Ворагу такога не пажадаеш. На працягу, там, думаю, сутак, можа нават і больш, у іх вельмі знатна гарэлі дупы. Тым не менш, Amazon гэта звышпрыбытковая кампанія, якая ўваходзіць у 5 найбуйнейшых тэхналагічных кампаній у ЗША. Адна з самых дарагіх кампаній у свеце. Яна вырашыла стаць яшчэ больш прыбытковай і развітацца з 14 тысячамі сваіх офісных супрацоўнікаў. Кампанія тлумачыць гэта тым, што хоча паменшыць бюракратыю, прыбраць лішнія ўзроўні кіравання і перанесці рэсурсы ў штучны інтэлект, на які цяпер выдаткоўвае гіганцкія насамрэч грошы. Хоць Amazon толькі-толькі быў нядаўна, фінансавая справаздача была, там Amazon расказала, што зарабіла $18 мільярдаў прыбытку непасрэдна за 1 квартал. Выдаткі на дата-цэнтры і AI сёлета дасягнуць ужо $120 мільярдаў у гэтай кампаніі. І гэта амаль на 50% больш, чым летась. У кіраўніцтва простая логіка. AI хутка зменшыць патрэбу ў вялікай колькасці офісных работнікаў, таму кампанія хоча стаць больш худой і стаць больш хуткай. Вось што напісалі яны ў сваёй заяве. Гэтае пакаленне штучнага інтэлекту самая трансфармацыйная тэхналогія, якую мы бачылі з часоў інтэрнэту. Яна дазваляе кампаніям укараняць інавацыі значна хутчэй, чым калі-небудзь раней, як у існуючых сегментах рынку, так і ў зусім новых. Мы у Amazon перакананыя, што нам трэба быць больш арганізаванымі, з меншай колькасцю слаёў і большай адказнасцю, каб рухацца як мага хутчэй для нашых кліентаў і для бізнесу. У студзені чакаюць яшчэ адну хвалю скарачэнняў па чутках. Пад нож трапляюць, дарэчы, не толькі белыя каўнерчыкі. New York Times пісала, тут у мяне гэтага артыкула, на жаль, няма, пісала таксама пра тое, што унутры Amazon плануюць, гэта, зразумела ж, не абвяшчаюць, але плануюць не наняць, я падкрэсліваю, менавіта не наняць, каля 600 тысяч складскіх работнікаў у бліжэйшыя 10 гадоў, дзякуючы аўтаматызацыі, нават пры тым, што продажы за гэты час павінны падвоіцца. Зразумела ж, і абароты таксама будуць падвойвацца, павялічвацца значна.
Роботы у Amazon павінны аўтаматызаваць да 75% усіх аперацый. Паводле дакументаў, якія трапілі журналістам, ужо да 2027 года кампанія збіраецца скараціць найм на 160 тысяч чалавек, дзякуючы аўтаматызацыі, дзякуючы роботам, таму што іх працу будуць якраз такі перадаваць гэтым рабатызаваным сістэмам. Эканомія чакаецца каля 30 центаў на кожным тавары і агулам 12,6 мільярдаў долараў за 3 гады. Цікава, што каб змякчыць вось гэтую будучую хвалю крытыкі, Amazon нібыта абмяркоўвае ўнутрана, як лепш падаваць гэтую аўтаматызацыю. Не выкарыстоўваць словы штучны інтэлект і непасрэдна аўтаматызацыя, замяняць іх на больш мяккія фразы накшталт прасунутыя тэхналогіі, называць роботаў коботамі, роботы-памочнікі, кобот, кооперейшн, штосьці такое, удзельнічаць у нейкіх супольных праектах, каб выглядаць добрым карпаратыўным грамадзянінам. Кампанія афіцыйна ўсё гэта, зразумела ж, адмаўляе, кажа, што ўцечкі скажоныя, што найм працягваецца і што ніякіх сакрэтных інструкцый па словах і тэрмінах няма. А вось эканаміст і нобелеўскі лаўрэат Даран Аджэмаглу каментуе праўдзівую сутнасць. Калі Amazon зможа выгадна аўтаматызаваць сваю працу, гэта падхопяць усе астатнія. А сам Amazon, адзін з найбуйнейшых працадаўцаў у ЗША, ператворыцца з стваральніка працоўных месцаў у знішчальніка гэтых працоўных месцаў. Іншыя гіганты робяць прыкладна тое самае. Microsoft, Meta усе скарачаюць, каб больш актыўна інвеставаць у генератыўныя нейрасеткі. Карацей, нейрасеткі прыходзяць і першае, што робяць, гэта аптымізуюць тых, хто іх у гэты свет і прапіхвае. Супрацоўнікаў перадавых кампаній тэхналагічнага сектара. Спадзяюся, што па выніку яны за намі ўсімі не прыйдуць і для нас знойдзецца нейкая праца. Пэўна, гэта будзе вельмі танная праца, таму што нам прыйдзецца канкурыраваць з роботамі. Добра, недобра, кепска, але YouTube хоча стаць Netflix, асабліва да тваім тэлевізары, глядач, калі я ведаю, што нейкі адсотак, каля 10% глядзяць відзік менавіта на YouTube для тэлевізараў, таму гэта навіна хутчэй за ўсё для вас. Калі наступны раз адкрыеце YouTube на тэлевізары, ёсць шанец, што на хвілінку падумаеце, а я што, выпадкова адчыніў Netflix? І гэта проста YouTube раптоўна вырашыць мімікрыраваць на вашым тэлевізары пад папулярныя стрымінгі. Коротка, YouTube цалкам перарабляе свой TV-інтэрфейс, каб выглядаць як паўнавартасны стрымінгавы сервіс з сезонамі, з эпізодамі, з банерамі і прыгожымі 4К прыўюшкамі. Усё пачынацца будзе не з хаатычных плітак і мініяцюр, а з вялікіх банераў, акурат як на галоўнай старонцы Netflix. Яркія, шырокія, эфектныя, куды можна шыкоўна ставіць новыя эпізоды і прэм'еры каналу. Звычайныя відэа стваральнікаў YouTube цяпер будуць арганізаваныя так, як серыялы, сезоны плюс эпізоды. Бесперапынны прагляд, прагрэс прагляду, працяг з таго месца, дзе ты спыніўся. І гэта не жарт, YouTube прама кажа, што людзі і так глядзяць каналы як шоу, дык чаму б нарэшце не даць ім афіцыйна выгляд гэтых самых шоу. І яшчэ адзін парарыў чакае для тых, хто сам робіць кантэнт. Упершыню за 10 гадоў YouTube павялічыў ліміт для тамбнейлаў, для мініяцюр. Раней было для прыўю гэтых відэа, якія вы бачыце перад тым, як на іх націснуць. Было раней 2 мегабайта максімальная столя і 720p, цяпер гэта 50 мегабайт і 4К. Нарэшце ўсе гэтыя мае агідныя мініяцюры на тэхнавуцы і на відзіку можна будзе праглядзець ва ўсіх дэталях і ва ўсіх касяках. Чаму YouTube агулам так моцна стараецца? Бо ён ужо насамрэч стаў тэлевізарам.
Людзі глядзяць больш за 1 мільярд гадзін YouTube на тэлевізарах штодня, і яшчэ мацней 12,6% усяго тэлеглядзення ў Злучаных Штатах Амерыкі, гэта непасрэдна YouTube. Столькі ж, колькі Netflix, плюс Disney, плюс Hulu, плюс ESPN разам узятыя. То бок, пакуль традыцыйныя каналы караскаюцца па рэйтынгах, YouTube проста прыйшоў, паклаў ногі на стол і заняў месца ў вашай гасцёўні. У тым ліку і таму, што стваральнікі кантэнту пачалі здымаць доўгія, серыяльныя, кінематаграфічныя відэа, а падкасты — гэта асобная тэма агулам. 400 мільёнаў гадзін падкастаў на YouTube у тэлевізарах кожны месяц праглядаюць. YouTube уласнаруч абвяшчае, падкасты — гэта такое новае вячэрняе шоу. Вось у мяне якраз вечар, я пад гэта добра пасую. Іншыя каналы з гэтага фармату ўжо збягаюць, а YouTube толькі-толькі заходзіць. Прынамсі, не замінае іх рабіць, і гэта ўжо добра. Ці не позна YouTube прачнуўся. Шмат гадоў сервіс выдаткоўваў усе сілы на мабільны дадатак і на шорцы. ТВ-праграма была як стары парасон, валяецца недзе ў куце, часам які пыл там прыбіралі, але карыстацца на тэлевізары сервісам да гэтай пары не надта камфортна. Асабліва штосьці шукаць, гэта ўвогуле сапраўдны боль. Цяпер жа ўсё павінна змяніцца. Апроч таго, што я ўжо сказаў, будзе яшчэ некалькі важных змен. AI-апскейлінг для відэа. YouTube пачне аўтаматычна павышаць якасць старых або кепскіх відэа да 1080p, а потым і да суперраздзяляльнасці 4К. Навошта? Каб нават стары ролік 2014 года не выглядаў як зняты на бульбіну. Ці будзе гэты апскейлінг нармалёва працаваць? Тут яшчэ ёсць пытанне, мы яшчэ паглядзім. Можа, лепш, калі застанецца відэа ў старым арыгінале. Важна, што стваральнікі змогуць адключаць гэтую функцыю, а гледачы будуць бачыць па знаку Super Resolution, зразумець, што гэта раздзяляльнасць была палепшаная. З'явіцца канал серфінг, як на старым тэлевізары. На галоўнай старонцы YouTube TV з'явіцца рэжым гартаю, пакуль нешта зачэпіць. Што гэта значыць? Замест статычных плітак імерсіўныя прэв'ю каналаў, якія можна хутка пераключаць. Лепшая навігацыя па шоу і плейлістах, усё гэта новае шоу-афармленне, сезонныя эпізоды калекцыі будзе працаваць і ў гэтым серфінг-рэжыме. Адное з важных, што вы хутчэй за ўсё заўважыце не толькі на тэлевізары, гэта хутчэй за ўсё дададуць пазней нейкім чынам спросцяць, скажам так, і на мабільных прыладах. Людзі праглядзелі 35 мільярдаў гадзін шопінг-відэа ў мінулым годзе на Ютубе, за што я вас асуджаю, людзі. Ютуб такі, а чаму б і не? Цяпер стваральнікі змогуць дадаваць QR-коды да сваіх відэа пра шопінг. Ты просто скануеш код і трапляеш на старонку тавару. Код можна будзе прывязваць да канкрэтных тайм-кодаў. Таксама новыя функцыі пачынаюць з'яўляцца ўжо сёння, але, зразумела ж, не ўсім адразу. Стваральнікам, якія не хочуць AI-апскейлінг, трэба будзе яго адключыць, таму рыхтуйцеся да таго, што на тэлевізары прывычны вам сервіс моцна зменіцца. Ці добра гэта, мы яшчэ паглядзім. Але калі раней YouTube стаў лідарам на тэлевізары амаль выпадкова, амаль нічога не рабіўшы, бо людзі самі перасяліліся туды з тэлефонаў, то цяпер мы ўпершыню убачым, што будзе, калі YouTube сапраўды будзе спрабаваць штосьці рабіць. Можа, атрымаецца нашмат горш. Мы ўжо жывём ва універсуме, дзе традыцыйнае тэлебачанне, зразумела ж, падае, стрымінгі змагаюцца за ўвагу, а YouTube сядзіць збоку і проста шэпча: а я ўжо і так ваш тэлевізар, проста зраблю больш прыстойны выгляд. Галоўнае, каб праз год яны не дабавілі план падпісак, дзе будзе YouTube Ultra Premium Max за $20 у месяц. Бо гэта будзе ўжо зусім іншы серыял, зусім іншае шоу, на якое не хацелася б патрапіць. Я думаю, вы памятаеце, што Apple кожны год паказвае новы ўзровень інавацый, і ты ўжо рыхтуешся хапацца за гаманец, атрымліваеш тое самае, але на 8% хутчэй. Вітаем!
У новым сезоне гэта ноутбукі Apple MacBook, гэта такая EA Sports FIFA у свеце ноутбукаў. У мінулым выпуску я расказваў, што новыя макбукі на M5 выглядаюць перспектыўна, калі арыентавацца на розныя злівы даных. А цяпер можна гэта сапраўды пацвердзіць. Калі коратка, то новы MacBook Pro на M5 гэта той самы выдатны міналагодні MacBook Pro на M4, толькі з заўважна шустрэйшым чыпам і нашмат хутчэйшым SSD. Па чыстай CPU працэсарнай прадукцыйнасці M5 даганяе нават M1 Ultra, што для базавага чыпа выглядае амаль фантасмагорыяй. Такое цяжка насамрэч паверыць. Apple нават не спрабавала хаваць корпус, экран, усе парты, гукі, вага, усё як у M4. Нават новага колеру не далі, каб хоць стварыць нейкую ілюзію абнаўлення. Але шчыра кажучы, гэта не тая гісторыя, дзе дызайн ужо паспеў нейкім чынам састарэць. MacBook Pro на M4 летась атрымаў дарослы набор портаў і функцый, уласцівых мадэлям Pro і Max. І вось гэты корпус нам і пакінулі. Што ж тут агулам новага? Чып M5 на 8, працяжнік 16% хутчэй у тэстах. Па чыстай прадукцыйнасці ён на ўзроўні прошак пазамінулага пакалення. Гэта вельмі прыемна. GPU відэапаскаральнік у M5 настолькі пракачаны, што абганяе мінімальныя версіі M2 Pro і M3 Pro і ідзе нос да носу з топавымі M3 Pro. Для базавага MacBook Pro гэта рэдкі і вельмі прыемны сюрпрыз. SSD. Вось тут сапраўды падкінулі вугальчыкаў. Нават базавыя канфігурацыі сталі адчувальна хутчэйшыя. 1 тэрабайт у M5 фактычна удвая хутчэй за 1 тэрабайт у M4. Прыемна, калі прагрэс такі просты і такі відавочны. Для многіх аглядальнікаў асноўным шокам сталі медыа-рухавічкі, Media Engine. У рэндары відэа M5 у 2 разы хутчэй за M4 і ў 3 разы прыкладна хутчэй за M1, M2, M3. Амаль даганяе M1 Max у рэальных задачах монтажу. Што тычыцца нейронных паскаральнікаў, Apple кажа пра паскарэнне ў 3,5 разы у задачах, звязаных з нейрасеткамі, тыпу усялякіх апскейлераў або паляпшальнікаў гуку у Adobe Premiere. У звычайнай працы Chrome, Slack, Lightroom розніца ад M4, зразумела ж, будзе мінімальная, хіба што калі вы перасядзеце з ноутбука на Intel або ранніх M1, M2, тады эфект сапраўды будзе вау. З заўважных мінусаў. Парты Thunderbolt 4 замест Thunderbolt 5, як у старэйшых мадэлях MacBook Pro з чыпамі M4 Pro і M4 Max, і усяго адзін вентылятар. А гэта значыць, што MacBook Pro на M5 будзе больш награвацца пад нагрузкай. Што з гульнямі? Магчыма, вы спытаеце, магчыма, вас гэта цікавіць. Apple працягвае казаць, што Mac гэта ўсё ж такі для геймінгу, але Cyberpunk 2077 усё яшчэ жорсткі настаўнік для гэтай рэчаіснасці. Стандартны preset for this Mac ён дэманструе 30 кадраў у секунду, прытым паніжаная раздзяляльнасць і ўсё грае, але так сабе. Выключаеш V-Sync, боже мой, я тут трапіў на рэкламу, прабачце, я вам тут рэкламу показываю. Ой, як непрыгожа. Выключаеш V-Sync і тады атрымліваеш 48 кадраў у секунду. Так што для якіх Hollow Knight або Hades 2 гэта супер. Для дарослага геймінгу пакуль што яшчэ Windows, але я маю надзею, што гэта таксама ненадоўга. З батарэй гэта сапраўдны цуд. 9 гадзін працы без перапынку, без нагрэву, без шуму кулера. Уявіць сабе MacBook, які не спрабуе ўзляцець падчас рэндэрынгу, гэта даволі прыемна. Я ў свой час працаваў на MacBook Pro на Intel, і рэндэрынг там гэта я проста выстаўляў ноутбук у вакно зімой, каб ён не так моцна грэўся. Розныя замеры дэманструюць, што M5 працуе на траціну даўжэй, чым MacBook Pro на M4
Pro. Гэта вельмі добра. Баден-баден 2 разы не паўтараю. Пляткары кажуць, што сапраўдны вялікі рэдызайн будзе толькі праз год, і M5 сапраўды не робіць рэвалюцыі, але шчыра кажучы, яе і не трэба. Гэта ўсё яшчэ залатая сярэдзіна у лінейцы Apple. Лепшы экран, лепшыя дынамікі, чым у MacBookах Air, універсальныя парты і магутнасць для крэатыўнай працы. Калі M4 Pro і Max, гэта ўжо занадта балюча для вашага кашалька. Вось гэты чып, пачатковец, у корпусе старэйшых мадэляў выглядае досыць прывабна. Асабліва, калі галоўная мэта гэта батарэя і камфорт ці праца з медыа, монтажом відэа. То бок для большасці людзей MacBook Pro на M5 будзе вельмі прывабным. Свет не заўсёды патрабуе рэвалюцыі, часам дастаткова задзейнічаць надзейную эвалюцыю, і вось табе ноутбук, які служыць верна і не сварыцца, калі ты яго напружваеш. У гэтым сэнсе прыемна назіраць агулам за працоўнай тэхнікай Apple і тым, як яна спрыяе скарачэнню долі Windows на рынку. А гэта самае галоўнае, як па мне. Так што калі у цябе MacBook яшчэ з часоў Intel і ён стогне пры адкрыцці трох вакенцаў у Chrome, M5 стане табе лепшым сябрам. А калі у цябе ўжо ёсць M4, ну просто працягвай жыць, ты ўжо зрабіў правільны выбар і можаш адчуваць сябе тым самым чалавекам, які не падаўся на маркетынг. Агулам будзем чакаць M5 Pro, ёсць адчуванне, што там будзе ўжо ўсё вельмі добра, і магчыма нават у геймінгу Mac зможа адэкватна канкураваць з іншымі платформамі, на што я вельмі спадзяюся. Марк Цукерберг часова у дупе, але гэта не можа мяне не радаваць. Мета страціла 200 мільярдаў капіталізацыі за тыдзень, бо Марку зноў трэба крыху больш вылічальных магутнасцяў, крыху больш. Памятайце, як у дзяцінстве вы спрабавалі растлумачыць бацькам, навошта вам спатрэбіўся камп'ютар ці новая відэакартка, ну каб рэфераты пісаліся хутчэй і ўсё лятала. Вось прыкладна з такой энергіяй, прыкладна так выглядала размова Марка Цукерберга з інвестарамі з Уолл-стрыт. Калі коратка, Мета показала суперпрыбыткі ў сваёй квартальнай фінансавай справаздачы і адразу разваліла сабе твар і разваліла свае акцыі. Мета показала суперпрыбыткі ў сваёй квартальнай гэтай фінансавай справаздачы, плюс 26% доходу, 20 мільярдаў чыстага прыбытку, усё збіта, усё зладжана, і замест таго, каб акцыі паляцелі ўверх, яны ўпалі на 12% за 2 дні. А за апошні месяц яны ўвогуле амаль што на 20% страцілі сваю цану. Кампанія страціла прыкладна 200 мільярдаў рынкавай капіталізацыі. Хрэн бы з ёй, з гэтай кампаніяй, але і людзі, якія ўкладваліся ў гэтыя акцыі, страцілі значную частку сваіх укладанняў, свайго кошту. Калі б напярэдадні справаздачы адная акцыя кампаніі каштавала $750 прыкладна, то зараз яны вагаюцца на ўзроўні $590. Горшага падзення не было з 2022 года. Насамрэч, хрэн бы і з гэтымі людзьмі, якія укладваюцца ў акцыі гэтай канкрэтнай кампаніі, але гэта моцны сігнал усёй шыяй бурбалцы, што можа настаў час падлічыць выдаткі на тое, што пакуль не прыносіць суразмернага прыбытку. Тым не менш, у размове з інвестарамі Цукерберг абвясціў: мы збіраемся траціць на штучны інтэлект значна больш, чым вы думалі. І не, мы не скажам вам, на што дакладна. Што ўвогуле па расходах? Мета павялічыла бюджэт на інфраструктуру штучнага інтэлекту да 70-72 мільярдаў толькі ў гэтым 2025 годзе, а ў 2026, цытата, выдаткі будуць notable larger, заўважна большымі, без лічбаў, проста большымі. У прэсе пайшла лічба 600 мільярдаў на шыі за 3 гады. Для параўнання, гэта больш за ВУП 80% краін свету. Ніхто, 20% краін свету толькі зарабляюць за год больш. І калі інвестары пачалі пытаць: Марк, а што дакладна вы будуеце? Калі гэта пачне прыносіць нейкія грошы?
Цукерберг уключыў рэжым «Браце, проста даверся мне». Нам трэба паскорыцца, каб у нас было дастаткова вылічальных магутнасцяў для суперінтэлекту. Канкрэтныя прадукты, тэрміны, бізнес-мадэль. Пра што вы? Ведайце, мы працуем над перадавымі мадэлямі з новымі здольнасцямі, падрабязнасці ў бліжэйшыя месяцы. Інвестары такія ок, мы пайшлі прадаваць акцыі Мета. Чаму Google і Microsoft таксама трацяць мільярды на інфраструктуру, але іх акцыі альбо агулам не падаюць, альбо прыпалі не так значна. Таму што яны могуць паказаць рэальныя грошы. Microsoft мае Azure, карпорацыі ўжо плацяць за шыі прадукты, што на ім круцяцца. Google устаўляе шыі ў пошук, у рэкламу, у YouTube і зарабляе ў яго даволі дыверсіфікаванае партфоліо прадуктаў. Nvidia наогул проста прадае рыдлёўкі падчас залатой ліхаманкі, чыпы для нейрасетак разлятаюцца па 30-40 тысяч баксаў за штуку. OpenAI 20 мільярдаў штогадовага прыбытку, яны вельмі моцна паляць грошы, але у іх ёсць 300 мільёнаў карыстальнікаў у тыдзень. Штотыдзень 300 мільёнаў чалавек заходзяць у чат GPT. Там відавочна ёсць што і куды манетызаваць. А з Метай незразумела, 98% даходу гэтай кампаніі гэта ўсё тыя ж рэкламныя аб'явы ў Facebook, у Instagram, у WhatsApp, ніякай новай буйной нейрасеткавай прадукцыі, што генерыравала б сапраўдны даход. Ніякіх B2B паслуг, як у Microsoft ці Google, толькі абяцанне, што калі-небудзь соцсетка Vibes, Meta AI і нейкія загадкавыя бізнес-інструменты стануць рэальнасцю. Узнікае дэжавю з часоў мета-сусвету. Пэўна, вы павінны пра гэта памятаць, калі ў 2021-2022 годах Марк паставіў усё на VR, усё на віртуальную рэальнасць. Facebook тады пераназваўся ў Мета, уклалі 36 мільярдаў у Reality Labs, уклалі 36 мільярдаў у Reality Labs, акцыі тады абрынуліся на 77%, ніхто не хацеў хадзіць на працу ў Horizon Worlds і завісаць у VR-шлемах. Цяпер тое самае, толькі новая цацка называецца AI Super Intelligence. Што яны сапраўды будуюць? Мета стварыла асобную групу Super Intelligence Team, яе ўзначальвае Александр Вонг з такой кампаніі Scale AI, перакуплены за хвіліначку 14,3 мільярда долараў. Мета будуе 2 гіганцкія дата-цэнтры, кожны якіх спажывае электрычнасць як невялічкі горад. Закупае сотні тысяч відэапаскаральнікаў Nvidia H100 і Blackwell, але калі не хапае свайго камп'юта, яна арэндуе магутнасцю у Amazon Web Services, у Google Cloud і у Azure таго ж самага. Іронія, Цукерберг траціць мільярды на штучны інтэлект і частку гэтых мільярдаў плаціць сваім канкурэнтам. Праблема, якую усе бачаць. Цукерберг спадзяецца, што суперінтэлект прыйдзе хутка, і калі ён прыйдзе, Мета будзе выйгрышна спазіцыянаваная у гэтым новым свеце. А калі не, тады мы выкарыстаем увесь гэты камп'ют, усе гэтыя вылічальныя магчымасці дзеля таго, каб палепшыць нашу асноўную дзейнасць, рэкламу. Вось так, 600 мільярдаў долараў пойдуць на лепшую рэкламную стужку для вас, тых, хто карыстаецца Інстаграмам, тых, хто карыстаецца Фейсбукам. І Уолл-стрит насамрэч не вельмі сур'ёзна зразумелі, што ўвогуле адбываецца. Гэтыя абяцанкі не выглядаюць даволі запэўніваючымі. Чаму гэта агулам важна для ўсіх, для ўсяго рынку? Таму што Мета — гэта частка Magnificent 7, вялікай сямёркі кампаній амерыканскіх, на якіх зараз трымаецца вось гэты амерыканскі фондавы рынок. Яны цягнуць за сабой увесь індекс S&P 500. Калі Мета страчвае 200 мільярдаў, гэта адчуваюць усе. І ETF-ы, і пенсійныя фонды, нават вынік простага амерыканскага рабацягі ў інвест-аплікацыі пагоршыцца. І гэта таксама першы званочак. Калі інвестары пачнуць сумнявацца ў рэнтабельнасці нейраінвестыцый, а час, мне падаецца, прыспеў, адграбуць моцна і ўсе.
Мета зноў робіць стаўку на вялікую ідэю. Мінулым разам гэта быў мета-сусвет, зараз гэта нейкі супер-інтэліджэнс. Прытым не тлумачачы, як яна будзе на гэтым усім зарабляць. Розніца толькі ў тым, што VR метасусвет стаў мемам, а AI суперінтэлект пакуль што яшчэ ім не стаў. І калі раней Цукербергу трэба было, каб людзі хадзілі на працу ў лічбавым лего сусвеце, то цяпер яму патрэбна фантастычная колькасць электрычнасці, чыпаў і даверу з боку інвестараў. З электрычнасцю праблем няма, а вось даверу на біржы ўсё менш. Можа быць, суперінтэлект і прыйдзе, я не ведаю, можа нават ён будзе ад Мета, брэндзіраваны гэтай кампаніяй, але пакуль што самы разумны ў гэтай гісторыі гэта, зразумела ж, Nvidia, якая прадае цукеркі ўсім, хто верыць у залатую лікаманку. І да гэтага ўсяго дадалася бомба ад Reuters, выйшаў такі даволі цікавы рэпартаж гэтага выдання. Мета 5 гадоў падкормлівала махляроў, каб фінансаваць свой штучны інтэлект. Уцечка дакументаў, якія трапілі ў рукі журналістаў, паказала, што Мета цягам гадоў ведала, што зарабляе мільярды, сапраўды мільярды, на махлярскіх рэкламных аб'явах на сваіх пляцоўках і нічога не рабіла, бо трэба ж нейкім чынам фінансаваць AI-інфраструктуру на сотні мільярдаў. Уявіце сабе, вы націскаеце на рэкламу, напрыклад, вось гэту, дзе ёсць Ілон Маск, дзе напісана, што Ілон Маск дорыць вам $500, і Мета такая: о, ён клікае на лухту, давай яшчэ. Алгарытм як кот, які аднойчы атрымаў кавалак каўбасы і цяпер ходзіць хвастом за сваім гаспадаром. Але тут кавалак каўбасы — гэта мільярды долараў з махлярскіх аб'яваў. Reuters атрымала сапраўдную кіпу, стос унутраных дакументаў Мета і паказала, што кампанія свядома дазваляла самым махлярскім махлярам па-панскі сябе весці на Facebook і на Instagram, бо гэтыя хлопцы прыносілі грошы, якімі Мета хацела фінансаваць свае нейрасеткі. Паводле атрыманых дакументаў Мета не хацела рэзка баніць махляроў, нават калі яны з самых махлярскіх махляроў, бо яны плацілі добрую таксу за паказы сваёй махлярскай рэкламы. Іх бан — гэта страта доходаў, што раўно менш рэсурсаў на AI, а штучны інтэлект — гэта цяпер святая карова ў Мета. У некаторых з такіх высокавартасных аккаунтаў было па 500 і больш парушэнняў. 500 пропісю 5 і 2 нулі. Некаторыя малыя беларускія бізнесы, я сам ведаю, атрымлівалі бан літаральна за нішто. І тэхпатрымка іх месяцамі валтузіць, а тут хлопцы круцяць аферы серыйна па 500 парушэнняў і нейкім чынам жывуць. Як увогуле Мета зарабляла на гэтых махлярах? Усё даволі проста. Сістэма Мета, яна не проста терпіць махляроў, яна брала з іх больш грошай. Чым больш парушэнняў, тым даражэйшыя паказваліся ім рэкламныя стаўкі. Фактычна штраф, які адначасова прыносіць прыбытак. Галоўная фішка капіталізму: калі праблема стварае прыбытак, робім выгляд, што мы яе вырашаем. За 24 год Мета ацэньвала, што атрымала $16 мільярдаў, або прыкладна 10% усяго свайго доходу з такога кшталту аб'яваў. То бок махляры дураць людзей на пляцоў карыстальнікаў Мета, карыстальнікаў Фейсбука, карыстальнікаў Instagram, зарабляюць нейкім чынам на іх грошы, і гэтыя грошы, частку гэтых грошай потым аддаюць Меце, каб яна паказвала яшчэ больш махлярскай рэкламы такім людзям. Калі вы націснулі хоць адзін раз на сумнеўную такую аб'яву, алгарытм будзе лічыць, што вы проста любіце лухту, і пачынае ліць такой махлярскай лухты вам яшчэ больш. І таму Мета сама прызналася, карыстальнікі бачаць 15 мільярдаў высокарызыковых аб'яў штодня і плюс яшчэ 22 мільярды арганічных спробаў махлярства. Гэта якія-небудзь могуць быць боты, спам-запісы, спам-каментары. Калі трэба, Мета гэта ўсё чысціць, але толькі калі ёй насамрэч выгадна.
Так, дзе вось давайте спынем на гэтым ўсё ж таки экране застанемся. Калі ёсць нейкая рызыка штрафаў ад дзяржавы, прыбіраем тады ў гэтым выпадку хутчэй. Калі нехта проста падманвае звычайных людзей, ну, наша сістэма працуе не ідэальна, але і гэта ж не катастрофа. Яны ж не змогуць нас заблакаваць, не пададуць на нас у суд, бо за час суда мы іх пакінем без сподняга, а калі што і адсудзяць. А калі што яны і адсудзяць, то кампенсацыя будзе проста смеху вартая, проста бяспройгрышная латарэя для мета, для фейсбука, для інстаграма. А калі будуць якія скаргі ад дзяржаўных рэгулятараў, дык і тут прыкрыемся усялякімі юрыдычнымі махінацыямі. Грошай у нас много, грошай у нас шмат, мы можам заплаціць вельмі добрым юрыстам, каб яны нашыя палітыкі такім чынам сфармулявалі, што ў нас заўсёды будзе выйсце. Да прыкладу, Сінгапур даслаў мета 146 прыкладаў махлярства, сама мета прызнала толькі 23% з іх, астатняе парушае дух, а не літары нашых палітык. Карацей, непрыгожа, але ж фармальна не забаронена. Прычым тут штучны інтэлект. Мета ў 25 годзе выдаткуе, як я ўжо казаў, каля 72 мільярдаў на інфраструктуру для нейрасетак. Частка гэтых грошай ад махляроў, і кампанія нават уводзіла абмежаванні для сваіх супрацоўнікаў. Не блакіруйце аккаунты, калі яны прыносяць больш за 0,15 агульнага даходу кампаніі. Па разліках Reuters гэта прыкладна 135 мільёнаў на аккаунт. Гэта ўжо нават не бізнес, гэта нейкая махлярская франшыза пад дахам мета. Вось такая гісторыя з вобласці шэрай маралі ў вялікіх тэхналогіях. Зло больш прыбытковае, чым дабро. Штрафы таннейшыя за падман. Алгарытмы ўзнагароджваюць паводзіны, якія шкодзяць людзям, а кампаніі адносяцца да махляроў як да высокарызыковых, але прыбытковых кліентаў. Іронія ў тым, што мета выступае за бяспеку карыстальнікаў, але сама прызнае, што яе платформы гэта трэцяя частка ўсіх паспяховых афёр толькі ў Злучаных Штатах Амерыкі. Вось такі мета-сусвет, мета-махлярні. Такія здзярмавізаваныя кампаніі, што вычарпалі чэсныя рэсурсы росту і не цураюцца насамрэч тым, каб спрыяць падману сталых людзей, пэўна, хутчэй за ўсё, у сваіх соцсетках. Бо будзем шчырымі, большасць такіх махлярскіх рэкламаў накіраваная на менавіта такіх лічбава неадукаваных пенсіянераў. Таму калі наступным разам пабачыце відавочна махлярскую рэкламу ў соцсетках, хай то будзе мета ці не мета, я пэўна лічу, што усе яны аднолькавыя прыкладна, усе яны памазаныя адной і той карычневай субстанцыяй. Ведайце, уладальнікі гэтай соцсеткі таксама ведаюць, што рэклама махлярская. Проста махляры так добра за яе заплацілі, што не ўзяць гэтыя грошы было для іх грахом. Вось такая пакуль што завяршальная навіна, завяршальная расповед гэтага выпуска відзіка. Я зразумеў, што не паспяваю зрабіць усё, што я хацеў зрабіць, таму у 63-м выпуску відзіка, які выйдзе ўжо зусім хутка, насамрэч, пагаворам ужо пра гульні і пагаворам непасрэдна пра мае ўражанні, якія я анансаваў у папярэднім на пачатку гэтага выпуска. Таму на сёння з вами пакуль што развітваюся. Дзякуй вялікі за прагляд. Чакайце. Другая частка гэтага відзіка, не відзіка, за выпускам за нумарам 63 ўжо напісана. Пабачымся, пачуемся з вами зусім хутка. Вялікі дзякуй за прагляд і бывайце.